Свабода і дэмакратыя, як езда на ровары. Каб ехаць, трэба ехаць. І, конечно, выбіраць, як і глядзець куды. Урачыста клянуся верна ж служыць народу Рэспублікі Беларусь, паважаць і ахоўваць правы і свабода чалавека і грамадзяніна. I, Donald John Trump, do solemnly swear that I will faithfully execute the office of President of the United States. Ну, не все, што выглядае падобна, з'яўляецца насамрэч аднолькавым. Але ніхто не застрахаваны ад несвабоды і ад разбурэння дэмакратыі. Як супрацьстаяць тыраніі і прадухіліць яе? Пра гэта у сённяшняй перадачы, у якой удзельнічаюць у празе мае калегі Юры Дракахруст і Алексей Знаткевич. У Менску на сувязі наш калега Сергей Дубавец. Таксама у сённяшняй праграме. Вось вы каму больш давяраеце, нейкая афіцыйная? Голас народу. А пытанне ў Менску. Хто кажа праўду, улада ці апазіцыя? Я лічу, што большая часть праўды гаворыць чалавек сам сабе. Голас гісторыка. Амерыканскі прафесар Тымаці Снайдер пра ўрокі тыраніяў для дэмакратыі. Калі ваша пазіцыя «я не магу ў гэтым разабрацца», тады яна вельмі хутка ператвараецца ў пазіцыю «я хачу, каб мне казалі тое, што я хачу чуць». Голас эксперта, украінская журналістка Наталка Чурікава пра спрэчкі ва ўкраіне наконт забароны сетак «Аднакласнікі» і ў «Кантакце». На 37% збільшився український сегмент Фейсбуку. Недавно побачила свет вельмі важная книга. Яна называется «Пра тыранію. 20 урокаў з 20-го стагоддзя». Яе аўтар Тымаці Снайдер, прафесар Ельскага універсітэта, аўтар шматлікіх даследаванняў пра гісторыю і нацыя будаўніцтва ў 20-м стагоддзе. Вось што пішецца на самым пачатку. У 20-м стагоддзі еўрапейскія дэмакраты заняпалі ў фашызм, нацызм і камунізм. Это былі рухі, у якіх лідар ці партыя бралі на сябе права гаварыць ад імя народа, абараняць яго ад глябальных экзістэнцыйных пагрозаў, замяняць рацыю мітамі. Еўрапейская гісторыя сведчыць, што грамадскія супольнасці могуць распадацца. Дэмакратыі прыходзяць у заняпад, мараль разбурацца, і простыя людзі апынаюцца ў неверагодных умовах. Гісторыя не паўтараецца, але вучыць. Алексей, вы прачыталі кнігу Тымаці Снайдера, вы зрабілі з ім інтэрв'ю. Скажыце, чаму гэтая кніга стала, магчыма, самай паспяховай кнігай з яго 20? Трэба сказаць, што першая розніца паміж гэтай кнігай і астатнімі ў фармаце. Можам параўнаць, вось не самая тоўстая навуковая кніга Тымаці Снайдера «Рэканструкцыя нацыяў. Польшча, Украіна, Літва, Беларусь». Вось яны побач. Тут асабліва, можа быць, не так відаць, наколькі яны адрозніваюцца, але я вам скажу, што тут дробным шрыфтам 50 старонак адных спасылак вось у гэтай кнізе «Рэканструкцыі нацыяў». У гэтай кнізе няма ніякіх спасылак. Гэта проста тое, што гісторык сам ад свайго імя гаворыць пра урокі еўрапейскай гісторыі, найперш для амерыканскага чытача. Ведаеце, быў такі анекдот у свой час, калі ў розных краінах выдавалі кніжкі пра сланоў. Там у Нямецчыне выдалі сямітомнік, такі кожны тоўсты том, называлі сланы. Да, там у Савецкім Саюзе ажно 2 кнігі была, там «Россия, родина слонов» і «Советский слон, самый большой слон в мире». Ці, напрыклад, там у Францыі «Сланы і кахання», а ў Брытаніі «Сланы і лёс брытанскай імперіі». Так вось, в Амерыцы выдалі такую маленькую брашурку, і яна называлася «Што трэба ведаць амерыканцу пра слану». І тут не зусім нават іронія, бо амерыканцы вельмі практычная нацыя, і Тымаці Снайдер трапіў у час, у плыню, скажам, пасля прыходу да ўлады прэзідэнта Дональда Трампа. Гэтая дыскусія сапраўды ў Амерыцы ўзніклі. Але вот што цікава, што кажаце, што это практычная размова. Гэта практычная размова. Сам па сабе у гэтай кнізе няма прозвішча Трампа зусім, але
Тимати Снайдер у гэтым фармаце проста гаворыць, што мы, амерыканцы, мы не так ужо і адрозніваемся ад астатняга света. Мы стаім перад такімі самымі пагрозамі, перад якімі іншыя нацыі стаялі, і мы мусім вывучыць іх урокі. Ён кажа, што бацькі-заснавальнікі Злучаных Штатаў у свой час, перад тым, як пісаць амерыканскую канстытуцыю, вывучалі урокі з іншых краінаў, дзе фактычна рэспублікі не вытрымалі і ператварыліся ў тыраніі. Прайшло 200 гадоў, вось прайшлі нейкія падзеі гісторыі, былі зробленыя новыя памылкі, і мы павінны вучыцца, кажа ён. Для чытачоў, для нашай аўдыторыі в Беларусі, конечно, цікава тое, што адбылося, бо ў пэўным сэнсе это адбылося з постсавецкім перыядам гісторыі, калі скончылася эпоха тоталітарнага савецкага сацыялістычнага мадэлі, пачаўся рух да дэмакратыі, і потом пачаўся, значыць, адкат в зусім іншым накірунку. Юры, вось, калі з этого пункту гледжання паглядзець, з пункту гледжання еўрапейскага, нават беларускага, для нацыі якія пад некай мітычнай пагрозы знаходзіцца тыранія, а ты, якія жывуць ужо цяпер у аўтакратычных грамадствах, дзе многія правы і свабоды абмежаваны, дзе дэмакратыя вельмі часта з'яўляецца імітацыяй формаў. Якія парады з падыхода з урокаў Тиматі Снайдера для вас падаюцца найбольш важнымі? Скажем, тры. Ведаеце, я, напэўна, не буду, што называецца, арыгінальным, а хутчэй падзялю думку самога аўтара. Ён да таго, як даваў інтэрв'ю Алексею, выступаў на адным амерыканскім тэлеканале. Амерыканцы, зноў жа, людзі практычныя, яму сказалі: добра, у вас 20 парадаў там, 3 парады давайце. 3, да? Да, 3. Вот. І ён выдзеліў 3, і я хіба з ім згодны. Прычым гэтыя парады, яны сапраўды маюць рацыю, яны карысныя, дарэчныя, і перад тымі нацыямі, якія стаяць перад пагрозай, выклікам, можа нават і ўяўным, і тыя, якія ўжо як бы ўнутры. І такім чынам, першае, не падпарадкоўвайце загадзя. Не здавайцеся раней, чым вы прайгралі. Вось это першая яго парада. З гэтага пачынаецца кніга. Не ўсё перадвызначана в этом свеце. Не думайце, што ўсё, што вы вызначыла ўлада, вы на это прырэчаны. Другая парада яго – гэта абараняйце інстытуцыі. Вось у цяперашніх Злучаных Штатах, ну ён як бы завастрае, што ў нас ёсць суд, у нас ёсць прэса, і хто б што не казаў, якія яны кепскія, хай будуць лепш кепскія яны, чым не будзе ніякага. Тут можна прыгадаць, як казаў калісьці Джеферсон, што лепш хай будзе друк без урадаў, чым урад без друку. І трэцяя парада вельмі глыбокая, на мой погляд, і ён сам гаворыць, што это як бы ледзь не стрыжань всёй кнігі. Верце ў праўду. Не верьте ў размовы, што на ўсё ёсць розныя меркаванні, ўсё можна пераінтэрпрэтаваць, все факты можна паглядзець і так, і гэтак. Не, кажа Снайдер. Факты ўсё ж такі ёсць факты. Ўсё ж такі існуе рэальнасць па-за нашых інтэрпрэтацыях. Вот мне здаецца, вот это самыя глыбокія рэчы, якія важныя для ўсіх. Алексей, а вот тое ж самае пытанне, калі б вы выбіралі 3? Вы ведаеце, тое ж самае, я тут паўтаруся за Юрыем у нейкім сэнсе, таму што, але я пачаў бы менавіта з гэтага верце ў праўду. Чаму? Таму што ён тлумачыў гэта зноўку ж на тым жа тэлевізійным шоу вельмі проста, значна прасцей, чым ён тлумачыў потым мне, бо там ён меў менш часу. Ён кажа так: калі няма веры ў праўду, вось вы не верыце ў тое, што існуюць нейкія аб'ектыўныя факты, што можна ўвогуле пра нешта дамовіцца, то няма даверу. Не можа быць даверу паміж людзьмі. А без даверу паміж людзьмі не можа быць, у прынцыпе, грамадзянскай супольнасці, не можа быць вяршэнства закону. Калі людзі не вераць адзін аднаму, не можа быць нармальна грамадства ў сучасным разуменні, і дэмакратыя перастае функцыянаваць. І ён кажа, што тыя, хто нападаў, атакаваў на рэспубліку ў сэнсе як форму кіравання, заўсёды, альбо злева, як камуністы, якія казалі, што не вельмі важна, што адбываецца там сёння, трэба верыць у светлае заўтра, і можна дзеля гэтага і схлусіць пра нейкія там дробныя факты таго, што адбываецца сёння. Ці справа фашыстоўскія, скажам, такія ідэі, што
прынцыпе няма нейкіх там аб'ектыўных фактаў, ёсць міт нацыі і тое, што карысна для нацыі, тое, што падымае нашу нацыю і ёсць фактычна вялікай праўдай. І трэці момант, ён кажа, вось калі нападаюць на рэспубліку сучасныя аўтакраты, постмадэрныя ён называе, яны проста забруджваюць інфармацыйную прастору хлуснёй. І гэтая плыня хлусні выклікае такі эфект, што людзі губляюць арыентацыю, і нават калі яны разумеюць, што сам кіраўнік хлусіць, таксама у іх ствараецца ўражанне, што хлусяць усе. І ўзнікае гэта бездапаможнасць, да? І пасля гэтага людзі гавораць, я не ведаю, дзе праўда, але я ведаю, што я хачу пачуць. І вось гэта ёсць перадумовай для дыктатуры, на думку Снайдера. І таму, ён кажа, калі хочуць знішчыць рэспубліку, нападаюць найперш на праўду. Таму вось гэта галоўны пункт. Астатнія ўжо з яго вынікаюць. Ну што ж, давайте паслухаем самога Тымаці Снайдера, размова з Алексеем Знаткевічем. So I guess, it's important to say that you don't have to win to be right. Мне здаецца, вельмі важна сказаць, што не абавязкова перамагаць для таго, каб мець рацыю. Адзін з галоўных урокаў, які мы атрымалі ад прыходу і фашысцкіх, і камуністычных рэжымаў, у тым, што ключавымі з'яўляюцца першыя некалькі дзён, тыдняў і месяцаў. У гэты час вельмі важна не быць пасіўным, а выявіць нейкую форму пратэсту, нават калі вы не зусім упэўнены, што адбываецца, нават калі вы не ўпэўнены, што ваш супраціў мае значэнне. Гэта урок, які быў засвоены пазней. Я маю на ўвазе, што гэта урок, які дамінуе прынамсі ў гістарыяграфіі пра нацысцкую Нямецчыну. І гэта урок, пра які потым напісалі многія ўдзельнікі нямецкага супраціву і нямецкія габрэі. Яны не перамаглі, яны прайгралі, але тым не менш яны ў нечым мелі рацыю. 10, which is believe in truth, is like 1, don't obey in advance. Дзясяты урок, верце ў праўду. Гэта перадумова для ўсіх астатніх. Таму што калі вы не верыце ў праўду, вельмі цяжка арганізаваць любы супраціў. Калі ваша пазіцыя «я не магу ў гэтым разабрацца», тады яна вельмі хутка ператвараецца ў пазіцыю «я хачу, каб мне казалі тое, што я хачу чуць». Гэта аўтарытарная пазіцыя. Грамадзянін – гэта той, хто кажа «ёсць факты, і я хачу разабрацца, што мае сэнс, што ў маіх інтарэсах, што ў інтарэсах маёй групы, маёй краіны». Суб'ект аўтарытарызму кажа «я не магу ў гэтым разабрацца, я ў любым выпадку не ведаю, што такое праўда, але я ведаю, што хачу пачуць». Гэта дзве вельмі розныя пазіцыі, і яны прыводзяць да дзвюх вельмі розных тыпаў палітычнай сістэмы. I can't figure it out. I don't know what the truth is anyway, but I do know what I want to hear. And those are two very different postures, and they lead to two very different kinds of political systems. Сергей, вы в Менску, я не ведаю, ці пазнаёміліся вы, маглі магчымасць пазнаёміцца з усёй кнігай Снайдера, але прынамсі з некаторымі высновамі. Скажыце, а якія з парадаў Снайдера, на вашу думку, найбольш важныя у сучаснай Беларусі? Я, сапраўды, толькі з тэзісамі пазнаёміўся, і я думаю, што з тэзісаў выглядае, што гэта кніга ўсё ж такі для Амерыкі і для заходніх дэмакратыяў, таму што для Беларусі базавыя паняткі, такія як праўда, закон, для грамадзяніна ў яго дачыненнях з дзяржавай яны незразумелыя. Таму гэтую кнігу мне нават падалося, можна было б назваць, што трэба рабіць, каб ЗША не ператварыліся ў РБ. То, пра што папярэджвае Снайдер, чаго ён заклікае асцерагацца, мы ў гэтым жывем тут, у Беларусі. Верце ў праўду, піша Снайдер. Вось хаваць факты, ён кажа, гэта хаваць свабоду. От, Юры, калі мы гаворым пра правду фактаў, быццам бы, збольшага ёсць нейкі кансенсус. Вот ёсць факты, мы з імі пагаджаемся. Але ці існуе праўда інтэрпрэтацыяў? Ведаеце, я па шчырасці, в адрозненне, відаць, ад Алексея, ўсё ж такі паспрачаўся б з галоўным пасылам
кнігі Снайдера, так, факты, безумоўна, важныя. Так, без нейкай базы увогуле мы не можам нічога абмяркоўваць, ні пра што спрачацца, але мне здаецца, што ўсё ж такі галоўная праблема сучаснага свету – гэта ўсё ж такі інтэрпрэтацыі, гэта погляд, гэта вагі фактаў. Вот, ведаеце, зараз мы все... То есть интерпретация – это набор... Вот мы все зараз переживаем за Манчестер, переживаем за Англию, и там на исламистских сайтах, и не только на исламистских сайтах, вот про это у нас у блогу писал на наш сайт вядомый режиссер белорусский Миколай Халезин, які там живе, и вот он пишет о том, что гучыць такая теза, а это, маўляў, вам за Масул, за іракскі горад, які утрымлівае ісламская дзяржава, у аперацыях супраць якой так маюць прысутнічаюць і амерыканскія, дарэчы, і брытанскія лётчыкі. Вот факт. Ёсць гэтае бамбаванне ці не? Ёсць, безумоўна. Але пытанне, ці можна за гэта помсціць такім чынам? Вот в чем проблема, на мой погляд. То есть питание интерпретации. Интерпретация, да, по-вашему, факт ёсць, да. Это набор фактов. Это не просто уже факт, а факты, які падтрымліваюць эту конструкцию. И причем, бачите, мы зусім недавно с вами бачили як бы подобную ситуацию, але з іншими як бы гульцами. Замах, забойства, дакладней, расійскага посла, якога забіў чалавек з Сіріі. Вы про Турцию говорите. Да, які в яго выстреліў і крикнуў: «А это вам за Алеппо». Таксама, правда, удзельнічала расійская авіацыя в бомбардзіроўках Алеппо. Але пытанне, можна за это помсціць так? Я б хацеў все ж таки удакладніць. Тут вельмі важны момант, ёсць момант такой моўнай гульні. Праўда, у інтэрпрэтацыі Снайдера, тое, пра што ён гаворыць, ён вельмі вузка і аперацыйна гэта вызначае. То бок, для яго сутнасць у тым, што каб функцыянавала любая адэкватная грамадзянская супольнасць і дэмакратычная дзяржава, людзі проста павінны прызнаць наяўнасць фактаў. Гэта ўжо іншая рэч, што людзі могуць там мець розныя нават парадыгмы і што яны будуць лічыць цэнтральнымі фактамі. То бок гэта даволі вузкая рэч. Тое, пра што гаворыць цяпер Юрый, дарэчы, рэкамендую пачытаць тое вялікае інтэрв'ю. Я апошняе пытанне якраз задаваў гаспадару Снайдеру наконт вось гэтых розных парадыгмаў, ці карысным ён лічыць той погляд, калі, напрыклад, чалавек лічыць, што увесь свет ім кіруюць, умоўна кажучы, нейкія змоўшчыкі, якія хочуць знішчыць Расію. Любы факт, нават калі чалавек будзе яго прызнаваць, ён не будзе ўпісвацца, ці будзе нейкім іншым чынам зусім упісвацца у гэтую карціну свету. Зусім недавно, дарэчы, я прачытаў цікавую гэтую гісторыю, больш падрабязна, пра японскага афіцэра, спецназаўца, які да 1974 году хаваўся на Філіпінах і не здаваўся, бо ён думаў, што працягваецца другая всесветная вайна. Там цікавы момант, што яшчэ ў 50-е гады ён напаў на паліцэйскі пастарунак, захапіў радыёпрымач. Ён меў там не толькі зброю, але ён меў магчымасць слухаць радыёстанцыі, падбіраць японскія нейкія газеты, часопісы ад турыстаў. Ён ведаў нейкія факты, але ён іх інтэрпрэтаваў па-іншаму, ён іх впісваў тую карціну света, што Японія акупаваная амерыканцамі, там марыянеткавы ўрад, а сапраўдны японскі ўрад недзе ў Манчжурыі там змагаецца, ну як умоўна кажучы, брытанскі ўрад прыюціў нейкіх палякаў. І ён на это глядзеў, але гэта больш ужо філасофскія такія глобальныя рэчы. А у кнізе Снайдер гаворыць менавіта аперацыйна. Ці мы верым, што ёсць вось нейкія рэчы, пра якія мы можам пагадзіцца, што вось адбыўся гэты выбух. А нехта скажа, да не было ніякага выбуху. Вось пра гэта толькі гаворка. Все интервью с Тимоти Снайдером можно прочитать на сайте свобода.орг. Ну, калі пытанне зусім становіцца неясным, мы звяртаемся, конечно, по падказку да народу. Хто кажа правду ў Беларусі? Улада ці апозіцыя? Вось таким пытаннем мы звярнуліся да мінакоў у Менску. Больше улада, чем оппозиция. Что в оппозиции они преследуют свои меркантильные вопросы, а все-таки улада, она больше старается говорить правду народу. Вы знаете, никому. Я ни уладе не верю,
и ни оппозиции. Ну, не верю вообще. Живу вот так, сама по себе. Я лічу, што большая часть праўды гаворыць чалавек сам сабе. Ён бачыць, што тварыцца ў нашай краіне. Ён бачыць сваё становішча. Ён бачыць, што робяць улады. Таму ён можа данесці сваю праўду да другіх і сваю праўду перш за ўсё да самога сябе. То есть вы ў жыцці сам маеце сваю праўду і па ёй, ну, як бы арыентуеце? Гэта так. Вось вы каму больш давяраеце? Нейкай афіцыйнай інфармацыі ці такой, якую апазіцыя агучвае? Больше оппозиции. Кто-то склоняется к тому, что улада, об этом официальная власть, а кто-то оппозиции. Склонен к оппозиции, верить оппозиции тот, кто разочаровался во власти. Поэтому он ищет альтернативные источники информации, так, и этими источниками подкрепляет свою потребность получить объективную информацию. Вот не интересуюсь этой политикой, мне как-то все хорошо у меня. Мне все устраивает. Только меня не устраивает, что вокзал московский снесли. Вот это все. Сергей Дубовец, як вам адказы, на што вы звярнулі ўвагу в інтэрпрэтацыях? Я звярнуў увагу на адсутнасць праўды і ва ўлады, і ў апазіцыі. І это абсалютна вельмі добра, што людзі гэта ўсведамляюць, што этой праўды няма, а ёсць так званая постпраўда, ну, у дужках хлусня. Тое, што кіруецца не фактамі, а эмоцыямі і прыватнымі уяўленнямі і інтэрпрэтацыямі ў тым ліку. Таму што інтэрпрэтацыя ў руках улады – гэта якраз інструмент. Вы можете привести прыклад, вот, што вам прыходзіць на памяць? Ну вот, напрыклад, глядзіце, судовая сістэма, так? У Менску зараз адбываецца суд над вельмі вядомым і вельмі паважаным псіхіятрам, чалавекам, які на пенсіі. Яго вінавацяць у тым, што ён вырошчваў у кватэры ў сваёй нейкія грыбы, там галюцинагенныя ці нешта такое. В хаце знайшлі адзін грыб. І цяпер у матэрыялах справы фігуруе по убеждению следства, раней у закон увялі по убеждению суду, зараз ужо это незаконна, але это фігуруе ўжо. По убеждению ўжо і следства ён вырошчваў гэтыя грыбы з мэтаю сбыту неустановленным лицам. Вот такая формулёўка яму выставляецца, яна цягне на 10 гадоў турмы. То бок плыве заканадаўства абсалютна ў бок рэпрэсій. Невядома абсалютна, які сапраўдны матыў пападання гэтага чалавека з ягоным грыбам у кватэры у лапы, у рукі праваахоўных органаў, можа быць, гэта нечая помста, што заўгодна. Вот тут мы тонем у балоце гэтых інтэрпрэтацый, фактаў няма, доказаў ніякіх няма, і ўсё грунтуецца на убеждении следства. То есть, іншымі словамі, Сергей, вот то, что вы говорите про убеждение следства, это тое в пэўным сэнсе, што іншае выкарыстанне таго, верым мы ці не верым. Яшчэ адна надзвычай важная тэза Тымаці Снайдера, якая прагучала ў яго інтэрв'ю «Свабодзе», это не абавязкова быць пераможцам, каб мець рацыю. Юрий, вось наколькі спрэчнай вам падаецца такая выснова? У нас же все-таки как-то вот 20-е и 21-е стагоддзе меряецца па выніку. Калі ты перамог, калі ты дамогся, значыць, ты меў рацыю. Што Тымаці Снайдер кажа нам, што... Чаму ён кажа, што это не абавязкова? Ну, ведаеце, ён гаворыць пра гэта, можа быць, у такім, ну, як бы это сказаць, у сэнсе прыкладу. То есть ён кажа, што, скажем, тыя людзі, якія змагаліся, напрыклад, у нацысцкай Нямецчыне супраць нацысцкага рэжыму, трапілі ў канцлягеры, былі забітыя, яны не перамаглі. Урэшце рэшт, нацызм быў зрынуты
войскамі саюзных дзяржаваў, а не гэтымі людзьмі, якія змагаліся. Але паводле Снайдера досвед гэтых людзей, досвед змагання з нацызмам, досвед супрацьстаяння нацызму, гэта трэба ведаць, трэба памятаць і трэба вучыцца браць прыклады, як трэба змагацца, і, можа быць, як людзі памыляліся, але мне здаецца, што тут рэч у больш шырокім кантэксце. Калі, скажем, гаварыць пра Беларусь, ну, прайграў Каліноўскі. Вот конкретно, так бы мовіць, тое змаганне, якое он вёў, ён прайграў. Паўстанне 1863 года. Але сказаць, што вот на гэтым мы паставім і кропку, і гэтым все вырашылася, а вот это не так. А вот нават зараз, нават для нас тое змаганне, сам той ягоны парыў, так бы мовіць, ён, ну, кажучы, высокім штылем, ён і зараз захоўваецца ў беларускім грамадстве. І, скажем, тая ж незалежнасць, якую Беларусь ўсё ж такі здабыла, ну, гэта быў вынік, як не парадаксальна, многіх паразаў. Вот это быў, так бы мовіць, адна перамога, яна была здабытая шэрагам ланцугом паразаў. Ну што ж, это сапраўды нават з пункту гледжання фізікі, правільна, так разбураюцца самыя моцныя муры. Спачатку ідуць невялікія трэшчыны, мур стаіць. Сергей, ну, калі вярнуцца да Снайдера, калі не перамога, то што даказвае, што сведчыць, што даводзіць нашу рацыю ў нечым? Юра згадаў Каліноўскага. Ну, глядзіце, тут трохі блытаецца, як кажуць, мокрае з цвёрдым. Чалавечае жыццё кароткае, а рацыя, яна вечная. І чалавечая рацыя. І Каліноўскі, яго павесілі, але то, што ягоным імем названыя вуліцы, это ёсць прызнанне ягонай рацыі. Музей, мора літаратура яму прысвечаны, это ёсць прызнанне ягонай рацыі. Это значыць, што рацыя ягоная ўсё ж такі перамагла. Ну што ж, это в гістарычным толькі аспекте становится ясным, да? Бо калі взять асобны момант гісторыі, калі кола не завершылася, ну, напрыклад, Наполеон у Москве, трыумф, да? Але калі трошечки на пару гадоў, это просто частка паразы в этой вайне. Сярод трох прынцыпаў Снайдера, які ён сам вылучыў, які вы, Юра, назвалі, два былі, я бы сказаў, абстрактныя, а вось адзін быў вельмі практычны. Другі — не падпарадковвацца загадзя. Не падпарадковвацца загадзя. Алексей. Першы нават. Ну вот Юра назваў першы, он был у ім другі. Вот калі сказаць не падпарадковвацца загадзя, чаму, что это в принципе означае? Что означае загадзя? Як вот, Алексей, что это принцип? Як бы нічога яшчэ не адбылося. Что значит? Я б сказал, до речі, што і другі прынцып вельмі практычны — абараняць інстытуцыі. І яны вельмі звязаныя паміж сабой. Бо ось той же Снайдер, да, перафразоваў Джона Фіджеральда Кеннеді. Ён гаворыць: не пытайцеся, што інстытуцыі могуць зрабіць для цябе, а спытайся, што ты можаш зрабіць для іх. Для Беларусі, напрыклад, ясна, што гэты прынцып меў большае значэнне, вось тое, пра што казаў спадар Дубавец, з 94 по 96 год, калі там былі нейкія альтэрнатыўныя інстытуцыі выканаўчай уладзе, і калі, ну, прынамсі, гэтыя інстытуцыі мелі нейкі ўплыў, часткова фармальны, часткова нефармальны, калі яны мелі нейкую рэальную ўладу, і калі было магчыма іх абараняць. І вось тады якраз гэты заклік не падпарадковвацца загадзя меў большы сэнс не падпарадковвацца тым правілам гульні і абараняць іх, і не падпарадковвацца тым зменам, якія пярэчаць, напрыклад, закону. Я, дарэчы, задаваў зноўку ж гэтае пытанне Снайдеру, параўнанне паміж сітуацыяй у Беларусі, калі прыблізна дзесятак указаў Лукашэнкі за першы ж год былі прызнаныя неканстытуцыйнымі Канстытуцыйным судом Беларусі. Але выканаўчая ўлада папросту ўсё гэта праігнаравала, і выканаўцы, тыя людзі, якія павінны былі нешта рэалізоўваць, яны слухаліся прэзідэнта, яны не слухаліся суду. Тое ж самае адбылося ў свой час з Ганчаром, калі ён сказаў: я не прызнаю вынікі рэферэндуму, і проста прыйшлі, вось, што называецца, такія грамілы і вынеслі яго з кабінету. І прызначылі там... То бок былі канкрэтныя людзі, якія не слухали закону, а слухали, ну, вось гэтыя новыя правілы.
Але я часткова все ж таки не пагадзіўся, што гэта зусім ужо не актуальны гэты прынцып для сучаснай Беларусі. Калі паглядзець на масавыя пратэсты, калі ўлада сапраўды бачыць масавыя пратэсты, то нават у тыраніі ўлада вымушаная мець згоду сваіх, так бы мовіць, не грамадзян, але сваіх падначаленых. У тым сэнсе, што калі ўлада ўвяла, калі Лукашенко напісаў указ пра падатак на дармаедаў і адбыліся масавыя пратэсты, і калі большасць людзей папросту не заплацілі, то ўлада нічога не можа зрабіць, калі дзесяткі тысяч, сотні тысяч пратэстуюць і штосьці робяць супраць гэтага. І ў гэтым сэнсе тыя людзі, якія пратэставалі, яны аказаліся ў больш выгадным становішчы, не заплаціўшы і адмовіўшыся. Бо ўлада не змагла з імі нічога зрабіць. Яны паверылі, яны не падпарадкаваліся загадзя, яны адстаялі свае правы. Одна з важных тэмаў, звязаная з тэмай нашай гутаркі, это падзея, якая адбылася недавно ва ўкраіне. Это рашэнне украінскіх уладаў аб блакаванні сацыяльных сетак, аднакласнікі і ВКонтакце. Гэта рашэнне, рэакцыя на яго, просто напрасткі звязана пра тое, што мы гаворым. Пра дыскусію з гэтай нагодай мы папрасілі распавесці нашу калегу з украінскай службы Радыё Свабода Наталку Чурікаву. Рішення, яке ухвалив президент України Петро Порошенко, було ухвалено згідно із рішенням Ради національної безпеки і оборони. До список, санкціонований список заборонених в Україні компаній потрапили не лише соціальні мережі, а головним чином ті компанії, які стоять за цими соціальними мережами, які були досить популярними в Україні. Кілька десятків мільйонів українців щоденно користувалися мережею ВКонтакті, Однокласники, Mail.ru, і так далі. Яндекс був особливо популярний серед водіїв. Щодо критики президента, то його критикували протягом 3 років за те, що він цього не зробив досі, оскільки Україна перебуває у стані гібридної війни з Росією, і в цьому була вся власна проблема, що для одних людей це є війна, для інших людей це війною не є. З одного боку це було, з іншого боку в політичному колі, в політичному естеблішменті противники цього рішення говорили про те, що це є порушенням свободи слова. Про це говорять особливо активно прихильники опозиційного блоку. Це колишні соратники президента Віктора Януковича, який після Майдану втік до Росії. Також говорять про те, що технічно це рішення важко буде ухвалити, важко буде здійснити, тому що є багато способів оминути ці перепони, ці заборони. Але ми вже зараз бачимо, що багато користувачів російських мереж переходять до мережі ВКонтакті, в Фейсбук, тоді, коли на другий день буквально після того, як ці мережі були заблоковані в Україні, на 37% збільшився український сегмент Фейсбуку. 3 мільйони людей зменшилася відвідуваність однокласників вже протягом перших кількох днів. Юры, на чиім баку ви у гэтай спрэчцы? Я в этом спрэчцы на баку тых, хто крытыкуе рашэнне украінскага прэзідэнта, але ведаеце, я лічу, што вот тая сітуацыя, якая зараз в Украіне складваецца, она ўсё ж таки сведчыць пра тое, што украінскае грамадства это здаровае грамадства, дэмакратычнае грамадства, таму што там адбываецца спрэчка, там адбываецца легальная спрэчка, скажем, значная частка апозіцыі, якая прадстаўлена ў парламенце, это ізноў жа да размоваў пра інстытуты, таксама выказваецца гэта рашэнне крытыкуе, журналісцкія саюзы выказваюцца, праваабарончыя арганізацыі, іншым чынам ідзе дэмакратычны ўсё ж такі працэс, і гэта там няма такога эфекту, што вот ёсць адзін голас, ёсць Парашенко сказаў, і вся краіна, так бы мовіць, якая цана будзе этого рашэння для дэмакратыі украінскай? Для дэмакратыі, калі гэта все зроблена паводле закону, і калі тут разумеецца, трэба адрозніваць падабаецца, не падабаецца палітыка. Ясна, што напрыклад гэтую кніжку Снайдера купляюць в асноўным тыя, хто незадаволены Трампам. Ясна, што тыя людзі, якія лічаць, што Трамп
хоча правесці нейкія правільныя рэформы, яны менш будуць схільныя гэтую крытыку слухаць. Але, в прынцыпе, ключавая думка, што пакуль все ідзе паводле правілаў і пакуль ёсць вяршэнства закону, пакуль гэтыя інстытуты працуюць, то, скажем, вялікай праблемы ў гэтым няма. Тут пытанне, наколькі гэта вытрыманыя працэдуры. Мы пабачым, чым это скончыцца вельмі хутка. Дэмакратыя не гарантаваная нідзе. Пра гэта гаворыць Тымаці Снайдер, але і наадварот, ніхто не прырэчаны на тыранію, нікому не наканаваная назаўжды не свабода. І лёс паўсюль залежыць ад людзей, ад тых, хто адстойвае свабоду. Трэба проста сесці на ровер і ў дарогу. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы з Юрыем Дракахрустам, Алексеем Знаткевічам і нашым калегам у Менску Сергеем Дубаўцом сёння думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.